мы працягваем віртуальны цыкл відэаролікаў у святле сатыры і гумару, прысвечаных 125годдзю з дня нараджэння Кандрата Крапівы. Свой творчы шлях Кандрат Крапіва пачынаў як паэт-сатырык. У газеце «Красноармейская правда» ў 1922 годзе быў змешчаны яго першы друкаваны твор на рускай мове – вершаваны фельетон «Жылі-былі». Штуршком да напісання гэтага твора была наступная акалічнасць, аб якой аўтар расказаў пазней на старонках газеты «Савецкая Беларусь». Раз іду я па вуліцы і бачу на сцяне «Савецкая Беларусь». Стаў я чытаць, спадабалася. Дай, думаю, я напішу што-небудзь. Узяў, ды напісаў. Пісаў я так, як гутарыў дома на вёсцы, не лічачыся ні з якім правапісам. Бо яшчэ і не ведаў, што ў нас ёсць пэўная граматыка. Дык вы можаце здагадацца, колькі я тады нарабіў памылак. Вось панёс я сваё пісанне ў рэдакцыю. Сорамна было першы раз, але неяк перамог сябе. Прыйшоў назаўтра праведаць, як і што, ці спадабалася. Кажуць, нічога, прысаліўшы, можна ўжываць. Пішыце больш, але толькі трэба вам лепей пазнаёміцца з граматыкай. 23 мая 1922 года у газеце «Савецкая Беларусь» надрукаваны першы твор Кандрата Крапівы на беларускай мове – сатырычны верш «Сваты». З гэтага моманту сатыра і гумар сталі вызначальнымі рысамі творчасці Кандрата Крапівы. Асноўным жанрам паэзіі на першым этапе творчасці быў сатырычна-гумарыстычны верш. Верш Крапіва – адзін з самых вызначальных для Кандрата Кандратавіча Атраховіча. У гэтым творы пісьменнік тлумачыць сэнс свайго псеўданіма. Я ў мастацкім агародзе толькі марная трава. А якая? Смех дай годзе. Я пякучка крапіва. Я расту вось тут пад плотам і не так даўно ўзышла, а ўжо многім абармотам рукі-ногі папякла. Хто палез за агуркамі, хай той носіць пухіры, мяне голымі рукамі асцярожна, брат, бяры. Хто сустрэўся быў са мною, дакрануўся раз ці два, дык той ведае ўжо, хто я. Я пякучка крапіва. У сярэдзіне 20-х гадоў выходзяць яго першыя зборнікі «Асцё і крапіва». Пісьменнік бичаваў кар'ерызм, падхалімства, безгаспадарства, хабарніцтва, пустазвонства, высмейваў невуцтва. Вялікай папулярнасцю шырокага кола чытачоў карысталіся вершы «Плеткары», «Дай-ды-дай», «Вось такія дактары вымуць душу без пары», «У сушні», «Год Сцяпана Лайдака». У вершы «Плеткары», напрыклад, Кандрат Крапіва вось так высмейвае пляткарства. Знае ён усё на свеце, вестак больш як у газеце. Чуў, не чуў, а навіну скажа вам ты не адну. Што і чуў, дык пераверне, і пайшла пісаць губерня, бо даўгі яго язык да спакою не прывык. А ў вершы ў піўной бичуе п'янства. Піва, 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 шклянкі, бутэлькі, куфлі. Не дзіва, што так распухлі, што вёдзерныя грашкі цяжка працуюць, цяжка. У 30-е гады тэматыка вершаў істотна змяняецца. Не, яго па-ранейшаму цікавіць жыццё савецкіх людзей, не перастае змагацца ён і з сацыяльнымі недахопамі, але і ваенная тэма трывожыць яго. Ён верыць, што вораг атрымае дастойны адпор. Як ворону вышэй арла не лятаць, так ворагу нашай зямлі не таптаць. У час Вялікай Айчыннай вайны Кандрат Крапіва зноў вяртаецца да аператыўнага баявога жанру сатырычнага верша. Сярод франтавікоў і партызанаў папулярнасцю карысталіся вершы «Лісі хвост і воўчы клык», «Зброю к бою», «Гебель з брэша, вецер косіць», «Фрыцавы трафей» і іншыя. Вораг у яго вершах прадстае труслівым, жалкім, неразумным і, як правіла, гіне да агульнай перамогі. Трап набілі лаканічныя ёмістыя подпісы Крапівы да сатырычных малюнкаў і карыкатур.
Нямала пацешыліся партызаны, атрымаўшы нумар газеты плаката «Раздавім фашысцкую гадзіну», дзе была змешчана серыя малюнкаў з яго подпісам «Прыгоды Штумфа». Творы Кандрата Крапівы, якія патраплялі ў Беларусь на акупіраваную фашыстамі тэрыторыю, карысталіся сярод насельніцтва вялікай папулярнасцю. Іх не толькі чыталі і перачытвалі, але нярэдка і выкарыстоўвалі ў партызанскай аматарскай творчасці. Яго поўныя сарказму вершы і эпіграмы давалі мастакам цікавыя тэмы для сатырычных малюнкаў і карыкатур. Добрый день, меня зовут Ганна. Я супрацоўнік інфармацыйна-даведачнага аддзела. Зараз я прадстаўляю вашай увазе урывак з верша Кандрата Крапівы «Фрыцавы трафей». На Москву табе маршрут, інфармуюць фрыца. Фрыц сказаў бадзёра: «Угуд, можна пажывіцца. Сало, масло, цукор, мёд гітлераўца вабіць. Фрыц плячысты на жывот і мастак паграбіць. Майстар арганізаваць вопратку, абутак, а Москву збіраўся ўзяць ён за 2 сутак. З года ў год расла папулярнасць пісьменніка. Яркай старонкай гісторыі беларускай літаратуры з'яўляецца драматургія Кандрата Крапівы, але аб гэтым мы раскажам у наступным нашым відэароліку. Да сустрэчы!